Siostry z mертвых powstanki zapraszają na majowe nabożeństwa. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Вислухай нас, Отче з неба Божа, змилуйся над нами, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, змилуйся над нами, Святая Тройца, Единый Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, за нас молись, Святая Богородица, за нас молись, Святая Панна над панами, за нас молись, Матерь Христова, за нас молись, Матерь Костела, за нас молися, Матерь ласки Божией, за нас молися, Матерь милосердности, за нас молися, Матерь пречистая, за нас молися, Матерь беззаконная, за нас молися, Матерь непорушная, за нас молися, Матерь невинная, за нас молися, Матерь наимилейшая, за нас молися, Матерь наичудовнейшая, за нас молися, Матерь доброй роды, за нас молися, Матерь Створителя, за нас молися, Матерь Избавителя, за нас молися, Панна наимудрейшая, за нас молися, Панна хвалы годная, за нас молися, Панна прославленная, за нас молися, Панна могутная, за нас молися, Панна ласковая, за нас молися, Панна верная, за нас молися, люстра справедливости, за нас молися, столица мудрости, за нас молися, причина нашей радости, за нас молись, святыня духовная, за нас молися, святыня хвалебная, за нас молися, святыня славная побожности, за нас молися, ружа мистичная, за нас молися, вежа Давидова, за нас молися, вежа с кости слоновой, за нас молися,
Маліся за нас, святая Богородица. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Христовых. Молимся. Просим Ciebie, Panie Boże, dozwól nam, sługom Twoim, cieszyться trwałym zdrowiem duszy i ciała i prosławne zastupnictwa Najświętejszej zawsiody Panny Maryi. Maj łasku wyzwolić nas od ciepieraszniego smutku i одарить wiecznej radością. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Eucharystия – это протяг крыжовой ахвяры, яка буде доўжыцца аж да канца свету. Пакуль чалавек жыве на зямлі, яму будзе патрэбен крыж, будзе патрэбна Eucharystия. Я застануся з вами ва ўсе дні да сканчэння свету, не пакіну вас сіротамі. Христос ведаў, што ніхто з людзей без гэтай ахвяры не мог бы быць збаўлены. Любоў не дазволіла яму пакінуць нас. Таму ёсць гэтая пастаянная адкрытая рана. Таму пастаянна льецца гэтая кроў. Таму гэтае месца пад крыжам прызначана ўжо не толькі для Марыі Магдалены, але для кожнага з нас. Кожны можа заняць яго, нават найбольшы грэшнік, а магчыма, ён найпершы. Таму мы бачым перад сабою цела, зраненае нашымі грахамі. Таму крывавы пот сцякае з чола, таму са смяглых вуснаў пастаянна вырываецца просьба: «Ойча, даруй ім, бо не ведаюць, што чыняць». Спомнілася. Спомнілася і няспынна здзяйсняецца ў Eucharystыі. Тут таксама Езус церпіць муку. Самотны, пакінуты, падчас цэлымі днямі і начамі, атрымліваючы толькі абыякавасць і няўдзячнасць з боку тых, для каго ён тут знаходзіцца. Высмеяны за сваю беднасць і убóstwa, апляваны тымі, хто чыніць святатацтва, свядома прымаючы яго ў сваё сэрца ў стане смяротнага граху, апаганены злачынцамі, што абкрадаюць касцёлы. Няма такой знявагі, якую б ён не знёс у сакраменце любові на працягу гэтых 2000-годдзяў прабывання сярод нас. Нашу чуласць паглынула цікаўнасць, але цікаўнасць да рэчаў гэтага свету. Мы паглынаем адзін за адным ілюстраваныя часопісы, тэлевізійныя серыялы, ходзім на разнастайныя канцэрты, дазваляем вачам глядзець на ўсё без аніякага ўнутранага кантролю. Засмечваем памяць, уяўленне, выбіраем у сябе ўсе новыя відовішчы, а апетыт яшчэ больш расце. Нас пераконваюць у тым, што мы свабодныя людзі, а значыць, нам усё дазволена. Так мы выхоўваем нашых дзяцей і моладзь. Маладое пакаленне жыве ў аўдыёвізуальнай гарачцы, якая эфектыўна падтрымліваецца дыскатэкамі і іншымі формамі забаваў, якія нібыта даюць выхад энергіі. За гэтай гары смецця не відаць ужо ні крыжа, ні алтара. Не відаць ні Бога, ні малітвы. Не відаць ні смяротнай душы, ні вечнасці. Не чуваць ужо запрашэння боскага настаўніка: «Сыне, дачка, дай мне сваё сэрца». Калі мы не суцішымся, не замоўкнем, калі не будзе час ад часу праходзіць у цішыню і паўзрок касцёла, капліцы, калі не спынімся пры якім-небудзь падарожным крыжы, каб падняць яго рукамі і сэрцам, засохнем у жары пажадлівасці і ў слёзы шаленства гэтага свету. Езус увесь час чакае, нягледзячы ні на што, не адмаўляецца ад нас, не сумняваецца ў тым, што мы апамятаемся, што вернемся да Яго. Няхай жа гэтае вяртанне наступіць як мага хутчэй. Няхай жа Eucharystыя і крыж знойдуць сваё месца ў нашым жыцці.
Świętaja Bogorodica, u naszych potrzebach nie pogardzaj moleniem naszym, jak wszelakej złej przygody, wybawlaj nas zawsiody. Panna chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, opiekunka nasza, sucieszalnica nasza, Ty zastupnica nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synu swojemu nas daruczaj, Synu swojemu nas oddawaj.